Ага, а калі вы з'ехалі? Я говорю, ну я ніколі не з'язджаў. Ну, значыць, бацькі з'ехалі? Я говорю, не, бацькі таксама не. Дзяды? Не, кажу, мы тут жывем спакон вякоў. І тут варта згадаць хаця б пра ксяндза Ежы Папілушку, святога каталіцкай царквы, які пакуль не пайшоў вучыцца ў Варшаву, ён фактычна па-польску слаба гаварыў. Афіцыйная Беларусь, рэжым Лукашэнкі, а шмат хто не раздзяляе гэтага. Гэта суагрэсар. Гэта суагрэсар у вайне Крамля супраць Украіны. Добры дзень, паважаныя радыёслухачы, а гэтым разам і гледачы. Мы знаходзімся ў студыі беларускай службы польскага радыё. Побач са мною шаноўны госць, мой рэдакцыйны калега, а таксама кіраўнік фонду камунікат.орг Яраслаў Іванюк. Яраслаў, добры дзень. Добры дзень, сардэчна ўсіх вітаю. Сёння мы будзем размаўляць пра Падляшша і пра беларусаў Беласточчыны. Калі ў нашай студыі з'явіўся Яраслаў Іванюк, напэўна, гэтая тэма з'явіцца, а таксама пра справы, звязаныя з нацыянальнай тоеснасцю беларусаў у Польшчы, а таксама беларусаў у Беларусі. Але перад гэтым хацеў бы задаць вельмі такое, здаецца, лёгкае пытанне, але шмат у Беларусі, хто на самой справе не ведае, што ў Польшчы ёсць шмат беларусаў аўтахтонаў, якія прысутнічаюць у грамадскай палітычнай прасторы, выдаюць кнігі ў тым ліку, дзейнічаюць абсалютна ў розных абшарах. Адкуль беларусы ўзяліся ў Польшчы? Як даўно гэта сталася? Беларусы спрадвек жывуць на сённяшняй тэрыторыі Польшчы, на Беласточчыне менавіта, бо я большы прыхільнік гэтага тэрміну Беласточчына, а не Падляшша. І тут мы на гэтай зямлі спакон вякоў, можна сказаць. Я маю такі улюбёны расповяд пра тое, як падчас аднаго з кірмашоў там да мяне падыходзілі беларускія эмігранты і гаварылі: «О, вы так крыху дзіўна гаворыце з нейкім акцэнтам». Я говорю, ну я адсюль, з Польшчы, з Беласточчыны. Ага, а калі вы з'ехалі? Я говорю, ну я ніколі не з'язджаў. Ну, значыць, бацькі з'ехалі? Я говорю, не, бацькі таксама не. Дзяды? Не, кажу, мы тут жывем спакон вякоў. І тады прыводжу прыклад майго дзеда з боку мамы, які нарадзіўся яшчэ пры царскай імперіі, памёр у 56 годзе, і ён за гэты час памяняў 7 грамадзянстваў. Пра некаторыя грамадзянствы ён можа нават і не чуў, бо гэтая вёска, дзе жыў мой дзед, гэта таксама ў пэўны момант, як сказаў мне Олег Латышонак, належала да літоўскай дзяржавы. Ну, гэтыя літоўскія чыноўнікі хутчэй за ўсё да гэтага месца не дабраліся, каб жыхараў паведаміць, што яны цяпер грамадзяне літоўскай дзяржавы. Так што беларусы на Беласточчыне жывуць, і я не скажу, што ёсць у добрай кандыцыі, бо гэта не зусім так. У час, калі глобалізацыя паўсюдна, вельмі складана, цяжка захаваць сваю тоеснасць, але ўсё ж такі стараемся. Большасць беларусаў на Беласточчыне, асабліва на гэтай паўднёвай Беласточчыне, гэта вернікі праваслаўнай царквы, і іх мова ёсць фанетычна набліжаная да украінскай мовы. Хаця, калі гаварыць пра тое, адкуль словы ідуць, гэта адназначна гэтыя словы ідуць з беларускай мовы. Калісь мой тэсць пакойны ўжо запытаў мяне, на радыё Беласток ёсць 3 моўныя перадачы: беларуская, літоўская і украінская. І вось мой тэсць пытае: Ярек, ты мне скажы, а чом в той украинській передачі цілий час говорять «жерело, жерело»? Я говорю, то криниця. А, криниця. Ну і по-розному білоруси скажуть, але напевно не скажуть «жерело», напевно не буде «лелеки», так і різних інших таких специфічних уже для української мови слов. На півночі, у свою чергу, живуть білоруси-католіки, які говорять амаль повністю на літературній білоруській мові. Jeszcze moje pokolenie, nawet krychu młodziejsze za mnie ludzi, one doskonale wiedają białoruską literaturną mowę, ale nie liczać siebie Białorusami. One liczać siebie
католікамі і палякамі ў сувязі з гэтым, сваю мову называюць, што гэта простая мова. Ну тут варта згадаць хаця б пра ксяндза Ежы Папілушку, святога каталіцкай царквы, які пакуль не пайшоў вучыцца ў Варшаву, ён фактычна па-польску слаба гаварыў. Ёсць вельмі файны расповяд у кнізе Ганны Кандраciuk пра гэта. Кніга проста з любові. Рэкамендую гэтую кнігу пачытаць. І я памятаю, калі працаваў яшчэ на радыё Рацыя, і тады якраз выносілі ксяндза Ежы на алтары ў каталіцкай царкве, журналіст радыё Рацыя паехаў і запісваў яшчэ жывучую ў той час ягоную маці Мар'янну. І яна, калі гаварыла пра такія штодзённыя справы, гаварыла па-беларуску. А калі толькі пачыналіся пытанні рэлігійныя, касцельныя, адразу пераходзіла на польскую мову. Гэта, здаецца, таксама як у Беларусі, дзе католікі, выходзіўшы з касцёла, не заўсёды размаўляюць ці па-польску, ці нават па-беларуску, а выходзяць і размаўляюць па-расейску. І гэта, на жаль, вялікая праблема. Яна як бы адлюстроўваецца з аднаго боку мяжы на другі, хаця ў іншым парадку. Ярослаў, вось нават з вашага адказу вынікае, што на даволі невялікай тэрыторыі існуе велічезная разнастайнасць, моўная, рэлігійная, адпаведна культурная. Ці гэта плюс, ці гэта мінус у захаванні вось такой вось нацыянальнай самасведамасці насельніцтва, беларускага насельніцтва у цяперашнім падляшскім ваяводстве? Як вы лічыце? Я б не сказаў, што гэта ёсць плюс ці мінус, проста так ёсць. Так? І ў гэтай сітуацыі трэба нам неяк сябе знайсці, трэба ўзяцца ў рукі і думаць ўсё ж такі пра тое, што беларуская культура гэта нашая культура. Ніхто цяпер не зробіць так, каб беларусы на поўначы, якія лічаць сябе палякамі, гэтыя, што гавораць літаратурнай мовай, а называюць яе простай, каб яны пачалі сябе лічыць беларусамі. Гэта не атрымаецца абсалютна, хаця па сённяшні дзень там значная частка гэтага насельніцтва гаворыць па-беларуску. Я памятаю, калісь была выдадзеная такая невялікая брашура папросту ад А да Я. Гэта выдала дзяўчына, якой бабуля і дзядуля жылі менавіта на Сакольшчыне, на Дуброўшчыне, і там усе словы тыпу палуднаваць, тыпу ганак, певень, усе былі з беларускай мовы. Можа, сковородка не абавязкова з беларускай, але ўсе астатнія з беларускай мовы. А ва ўступе нейкі мовазнаўца пісаў, што гэта падляшскі дыялект польскай мовы. Не, гэта, калі наогул дыялект, гэта падляшскі дыялект беларускай мовы. Іншая сітуацыя на поўдні, дзе там вы згадалі пра тое, што там ёсць разнастайнасць. На поўдні гэтая разнастайнасць яшчэ большая, бо там што вёска, то по-свойму гавораць. Там можна з аднае вёскі ў другую пад'ехаць і, вядома, ж агульныя рысы яны ёсць, але шмат будзе таксама адрозненняў. Я, напрыклад, нарадзіўся ў Бельску-Падляскім, выхаваўся ў вёсцы Пасынкі, гэта вёска майго бацькі, а мая маці, мая мама паходзіць з вёскі Рыбалы. Гэта, можна сказаць, амаль што над Нарвай, але ўжо над Нарвай на поўнач ад Нарвы, ракі. У гэтых войсках і пасныках гэтае маўленне ўжо было, крыху адрознівалася. Я не скажу, што людзі сябе не разумеюць. Разумеюць, але гэтае маўленне адрозніваецца. Я думаю, што тут плюсаў, мінусаў не варта шукаць, проста рабіць сваё. Я стараюся ад часу, калі пачаў працаваць у беларускай рэдакцыі польскага радыё ў Варшаве, а можа яшчэ нават раней, калі пачынаў вучыцца ў Любліне, стараюся працаваць дзеля беларускасці, дзеля захавання тоеснасці. Пра гэта яшчэ абавязкова пагаворым, але я б хацеў яшчэ трошкі ўдакладніць магчымасці развіцця і падтрымання гэтай разнастайнасці ў тым ліку, бо Польшча гэта дэмакратычная дзяржава, прынамсі апошнія 35 гадоў. Больш за чвэрць стагоддзя знаходзіцца ў Еўрапейскім Саюзе. Адпаведна, ёсць механізмы, яны павінны быць, якія абараняюць уласна нацыянальныя меншасці ў культурным, моўным плане. Што даступна зараз
беларусам Беласточчыны, чым яны карыстаюцца і ці карыстаюцца гэтымі магчымасцямі напоўніцу. Беларусы, так як і іншыя меншасці ў Польшчы, могуць карыстацца падтрымкай фінансавай дзяржавы з боку Міністэрства ўнутраных спраў і адміністрацыі. У пачатку пасля пераменаў, пасля 1989 году, гэтыя пытанні нацыянальных меншасцяў былі пад Міністэрствам культуры. І гэта было вельмі зразумела, вельмі натуральна, таму што большасць гэтых арганізацыяў нацыянальных меншасцяў, у тым ліку беларускіх, яны займаюцца проста рознымі адценнямі культуры. Ці непасрэдна культурай, фальклорам, сучаснай культурай, гісторыяй, мастацтвам, вядуць музей у адзін, другі, трэці, так? І гэта было натуральна. На жаль, у пэўны момант вырашылі кіруючыя улады ў Польшчы перанесці гэта пад Міністэрства ўнутраных спраў і адміністрацыі. Гэта крышку так спачатку прынамсі. Шмат каму з нацыянальных меншасцяў, і я тут не выключэнне, гэта прыгадвала час Польскай Народнай Рэспублікі, камуністычны час, калі менавіта Міністэрства спраў вэвнętrznych займалася беларусамі і іншымі нацыянальнымі Як зараз, меншасцямі. напэўна, нацыянальнымі меншасцямі ў Беларусі займаюцца спецслужбы, уласна прыдушваючы развіццё нацыянальных меншасцяў, якіх у Беларусі таксама немала. Так? Тут я аж так далёка бы не пайшоў, таму што ў Міністэрстве ўнутраных спраў і адміністрацыі былі створаныя розныя дэпартаменты. Зараз гаворым увесь час пра Польскую Народную Так. Рэспубліку. Не. Цяпер ужо гаворым пра уласна, але я дэмакратычную тут параўноўваў з Ну ПНР. так, гэта Таксама сапраўды, недэмакратычная гэта дзяржава. сапраўды так выглядала, таму што і ўсе гэтыя арганізацыі нацыянальных меншасцяў, яны засноўваліся з дазволу гэтых спецслужбаў ці Міністэрства ўнутраных справаў. Цяпер гэта ёсць, вядома ж, па-другому. У Міністэрстве ўнутраных спраў і адміністрацыі ёсць дэпартаменты, аддзяленні, якія адказваюць за культуру, за фінансаванне культуры нацыянальных меншасцяў у Польшчы, у тым ліку за беларускую культуру. Кожны год распісваецца конкурс, і на гэты конкурс падаюць заяўкі беларускія арганізацыі, а гэтых арганізацый ёсць вельмі многа. Я дакладна не скажу колькі, але напэўна пад 20 такіх Гэта арганізацый гаворым пра грамадзянскую дзейнасць, пра такую грамадзянскую беларускую супольнасць у сучасным падляшскім ваяводстве. А тут пытанне, ці адукацыя даступная, ці ёй карыстаюцца зараз беларускамоўнай, напрыклад, так? Ці ёсць сродкі масавай інфармацыі? Напэўна, ёсць. Мы ведаем, што яны ёсць. Можа, вы звернеце на нешта ўвагу, бо ў Беларусі нават цяжка сабе ўявіць, што нейкая нацыянальная меншасць, скажам так, украінская ці тым больш польская, будзе вешчаць, напрыклад, на тэрыторыі Беларусі уласнай мовай, распавядаць пра сябе, гаварыць пра гэта гучна, так? Альбо весці паўнавартасную адукацыю дзяцей на нацыянальнай мове, грунтуючыся на традыцыях і гісторыі сваіх продкаў, так? Ці гэта літоўцы, ці гэта латышы, ці украінцы, ці палякі у Беларусі. У Польшчы ж зусім наадварот гэта адбываецца, напэўна ж, правда? Вы ў пачатку нашай размовы згадалі пра тое, што мала хто з беларусаў у Беларусі ведае пра тое, што зараз за мяжой жывуць этнічныя беларусы ў Польшчы. Адкуль яны мелі даведацца? Найперш савецкі час, дзе пра гэта абсалютна не гаварылася. Некалькі гадоў гэтай Беларусі незалежнай у пачатку 90-х, дзе сапраўды наладжваліся кантакты. Я з гэтага часу маю мноства кантактаў з людзьмі, якія ці жывуць цяпер у Беларусі, ці з'ехалі на вымушаную эміграцыю. У Рэспубліцы Беларусь, якой правіць рэжым Лукашэнкі, там ужо абсалютна пра нас не гаворыцца як пра беларусаў ні ў сістэме адукацыі, нідзе фактычна пра гэта не гаворыцца, бо нават у Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь запісана, што беларусам з'яўляецца толькі той, хто нарадзіўся і жыве ў Беларусі. Мы ў Беларусі не нарадзіліся, мы ў Беларусі не жывем, але лічым сябе беларусамі. Калі гаварыць пра школьніцтва, пра адукацыю, сродкі масавай інфармацыі, гэта так, ёсць школы пачатковыя, у якіх беларуская мова навучаецца як дадатковы прадмет. У той час, калі я вучыўся ў школе, гэта, калі ты ўжо вырашыўся пайсці ў такую школу, табе трэба было з 2 класу па 8 клас вучыцца гэтай беларускай мовы. І калі бацькі пасылалі сваіх дзяцей
у гэтыя школы, яны мелі свядомасць, што там беларуская мова абавязковая. Тое самае было з беларускімі ліцэямі, якія дзейнічаюць, працуюць у Бельску, Падласкім і у Гайнаўцы. Я закончыў якраз пачатковую школу нумар 3 у Бельску, Падласкім, а пазней ліцэй імя Браніслава Тарашкевіча ў Бельску, Падласкім і здаваў таксама экзамен на атэстат сталасці па беларускай мове. Гэта дадатковыя урокі па літаратуры, па мове, па гісторыі, калі быў добры настаўнік. Ну, я якраз трапіў на добрых настаўнікаў, і яны там вельмі многа здолелі за гэты час мне перадаць. Цяпер сітуацыя ускладняецца. Цяпер гэта крыху выглядае па-другому, бо аказалася, што у ліцэях, напрыклад, трэба кожны год заяўляць, што ты хочаш вывучаць беларускую мову, што ёсць фактычна абсурдам. І цяпер маем сітуацыю такую на Беластотчыне, што у адной школе матура па беларускай мове у Гайнаўцы яна абавязковая, і ўсе яе здаюць, а ў Бельску Падласкім у гэтых самых нібыта юрыдычных умовах матура не абавязковая і не абавязковы прадмет. Хочаш ходзіш, хочаш не ходзіш. Тобто ёсць пэўныя складанасці, нават недарэчнасці, але агулам дзяржава гарантуе пэўны ўзровень. Калі ёсць жаданне ў бацькоў у гэтых мясцовасцях, яны могуць вырашыць адукаваць сваё дзіцё на беларускай мове. Каб мы толькі хацелі. Каб вы толькі хацелі. Але не заўсёды ёсць так, што мы так вельмі хочам. Так. Іншая сітуацыя ёсць, напрыклад, у выпадку літоўскай нацыянальнай меншасці, таму што яны маюць такі ліцэй, дзе ўсе прадметы выкладаюцца на літоўскай мове, але гэта ёсць абгрунтаванае тым, што выпускнікі гэтага ліцэя ў асноўным ідуць на вышэйшыя навучальныя установы менавіта ў Літву. Пачатак 90-х гадоў нам таксама даваў такія магчымасці. Беларусы з Беластотчыны, выпускнікі ліцэя ў Бельску і ў Гайнаўцы, у тым ліку мае сябры, старэйшыя, з майго году, выпускнікі малодшыя нават, маглі вучыцца ў Беларусі. І шмат хто карыстаўся такой магчымасцю. Яны вярнуліся, некаторыя засталіся, там ажаніліся, выйшлі замуж, але большасць, гэта 99% вярнулася і ёсць выдатнымі мастакамі, лекарамі, настаўнікамі, стаматолагамі пасля атрымання адукацыі ў Беларусі. Пазней, на жаль, гэтыя магчымасці скончыліся. Інтэграцыі, скажам так, паміж Польшчай і Беларусю, калі Беларусь яшчэ была на раздарожжы, так, магчымы быў яе рух на захад разам з Польшчай, разам з іншымі суседзямі, але гэта ўсё ўжо засталося пазаду. І тут зараз, калі отключить нашу размову в гэтым моменте, можа скласціся ўражанне, што мы як бы не заўважаем слана у краме з парцеляны. А менавіта гэта русіфікацыя Беларусі і ввогуле беларусаў, якая цягнецца ўжо па вялікім рахунку стагоддзямі, так? І ўжо некаторыя кажуць, што зараз працэс русіфікацыі ўжо завершаны, і трэба наадварот неяк вяртацца да гэтых беларускіх каранёў у сувязі з гэтым пытанне. Пытанне, якое як бы паслужуся думкай, меркаваннем унука Ларысы Генюш, вядомай беларускай паэткі, якая дазнала вельмі шмат пакутаў і цярпення праз пераследы тоталітарызма ў розных, у тым ліку і перадусім хіба што савецкага. Ён зараз жыве у падляшскім ваеводстве, ён таксама размаўляе па-беларуску, і вось ён надоечы на сустрэчы у музеі вольнай Беларусі, якую ладзіл Цэнтр беларускай культуры Беластока, сказаў, што зараз больш магчымасцяў, уласна, у беларусаў на Беластотчыне дбаць пра гэтую беларушчыну, чым у Беларусі Лукашэнкі. Ён гэта так бачыць. Ці вы з ім пагодзіцеся ў гэтым плане? Пытаю таксама ў кантэксце дзейнасці вашага фонду камунікат.орг. Абсолютно я згоден з Міхасём, з якім я здаўна знаёмы. Гэта праўда. Але ёсць яшчэ другі бок. Чаму адыходзяць беларусы ад вывучання сваёй мовы, ад удзелу ў занятках беларускай мовы ў тых жа ліцэях, у тых жа школах? Вось менавіта па прычыне тае русіфікацыі. Таму што калі у Беларусі, як я пачуў, нікому не патрэбная беларуска мова, тады чаму мне вывучаць гэтую беларускую мову? Гэта адно. А другое, Беларусь перастала быць такой файнай краінай, таму што яна
афіцыйная Беларусь, рэжым Лукашэнкі, а шмат хто не раздзяляе гэтага. Гэта суагрэсар. Гэта суагрэсар у вайне Крамля супраць Украіны. Дзяржава намінальна з'яўляецца суагрэсарам. Сапраўды так. І таму Беларусь, беларуская мова, беларуская культура перастала быць утопія, перастала быць тренды, ад яе адварочваюцца ў тым ліку і прадстаўнікі. Але тут пытанне ў тым, што заўжды беларуская культура, беларуская мова, ўсе дзеячы беларускай культуры, пераважная большасць вядомых постацяў заўжды былі супраць гэтага рэжыму, былі супраць гэтай русіфікацыі, але зараз, як гэта не парадаксальна, у тым ліку па-за межамі Беларусі несуць суадказнасць за дзеянне рэжыма, з якім яны змагаліся. Ну, як патлумачыць тым жа, напрыклад, палякам, так? Хаця ім якраз найпрасцей. Літоўцам таксама больш-менш проста, але ўжо немцам. Што гэта значыць, што беларусы ёсць такія і такія? Ну тады, калі ёсць такія і такія, трэба было звергнуць таго ж Лукашэнкі, і Беларусь не стала б суагрэсарам. Я таксама чуў такія менавіта аргументы. У медіях вельмі мала пра гэта проста гаворыцца. Я вельмі рады, што з турмы выйшаў Анджэй Почобут. Гэта таксама мой, не скажу, што сябра, але вельмі добры знаёмы, ён журналіст таксама як і я. Але цяпер баюся, што польскія палітыкі зусім перастануць згадваць пра Беларусь. І гэта можа спрычыніцца яшчэ да большай самаволі рэжыму Лукашэнкі. Спадзяемся, што так не станецца, але б я хацеў ўсё ж такі трошкі аптымізму дадаць да нашай размовы, уласна, на прыкладзе вашай дзейнасці, таму што я памятаю камунікат.орг, калі я яшчэ пісаў нейкія навуковыя працы, гэта перадусім шмат гадоў таму назад, яшчэ да нашага з вамі знаёмства, гэта быў інтэрнэт-архіў. І можна было знайсці перыядычныя выданні Беларусі з пачатку 90-х, у звычайных бібліятэках ужо было цяжка гэта зрабіць і як бы даследаваць нейкія пытанні. Зараз камунікат.орг гэта таксама выдавецтва, тобто вы выдаеце беларускія кнігі, перавыдаеце, адпаведна ёсць попыт, ёсць чытач. Тобто не ўсё так пагана, як магло бы вынікаць з нашай папярэдняй часткі размовы, так? Ведаеш, Эдзік, давай будзем гаварыць да сябе на ты, бо мы шмат часу знаёмыя. У мяне ёсць такі улюбёны анекдот жыдоўскі. Моше вы шчаслив? А што делать? Ярослав, вы займаецесь беларускай літаратурай, а што рабіць? Так, займаюся. Ўжо Тут можна маленькую рэмарку. Уласна, трошкі межа гэта даецца ў азнакі, таму што зараз ужо кажуць габрэі. Гэта больш пісьменна, правільна на сучаснай беларускай мове, так? Тобто вы нічога паганага гэта не закладвалі, але такі анекдот габрэйскі, так? Габрэйскі, няхай будзе габрэйскі. Хаця традыцыйна казалі так. Лічу, што так. слова жыдоўскі таксама адпаведнае. І па-польску теж жыдзі, то як бы нацыянальнасць, нармальнае акрэсленне народу. Таму я ад больш чым чвэрць стагоддзя займаюся папулярызацыяй беларускай літаратуры. Пачыналася ўсё гэта з бюлетэня беларускай рэдакцыі польскага радыё ў Варшаве, менавіта з гэтага месца, дзе мы цяпер тут знаходзімся, дзе мы публікавалі цікавейшыя матэрыялы з нашага радыёэфіру. Сярод гэтых матэрыялаў была рубрыка «Гістарычнае падарожжа», якой якраз я займаўся. Там запрашаў розных гісторыкаў з Беластотчыны, але таксама і з Беларусі, з Гарадзеншчыны, якія распавядалі і пра невядомую на той час, гэта ж трэба улічыць, гэта быў 92-93 Усё адкрывалася на нова. Усё адкрывалася на нова. І як я выклаў гэтыя размовы, змест гэтага бюлетэню «Камунікат», які так і называўся ў інтэрнэт, аказалася, што менавіта гістарычныя тэмы былі найбольш цікавыя наведвальнікам. Таму я звярнуўся ў беларускае гістарычнае таварыства ў Беластоку, каб іх кнігі публікаваць. Ніхто не пярэчыў. Пазней да прафесара Яна Чыквіна, які быў старшынёй беларускага літаратурнага аб'яднання «Белавежа», каб гэтыя кнігі літаратурныя, мастацкія з Беластотчыны апублікаваць, і он таксама не пярэчыў. Так пачыналася. Так пачыналася ўсё. Так пачыналася ўсё з гэтых менавіта двух выдавецкіх супольнасцяў. Пазней Беларускі інстытут навукі і мастацтва ўжо з Нью-Йорку. А цяпер маем бібліятэку, у якой больш за 70 000 беларускіх публікацыяў рознага тыпу. Гэта і часопісы, гэта і газеты, гэта і кнігі, і аўдыёбукі, якія таксама камунікат у пэўны момант пачаў запісваць. Мы ўжо запісалі больш за 60 аўдыёбукаў. Але прыйшоў 2020 год, калі з Беларусі
у вымушаную эміграцію падалася значная частка грамадзян, актыўных грамадзян. І ў 21 годзе да мяне звярнуўся Уладзімір Някляеў з пытаннем, ці я не хацеў бы выдаць ягонага раману «Гейбен-гіном», якога на той момант тады ніхто не хацеў выдаць у Беларусі, бо яны баяліся, думалі, мы выдадзім такую персону, так, такое прозвішча, і нас зачыняць. Яны не выдалі, іх зачынілі. В выніку і так маем тое, што маем на гэты момант. Тады яшчэ ў 21 годзе былі нейкія выдавецтвы, нават незалежныя, можна сказаць, цяпер ужо іх зусім няма. Гэты раман аказаўся даволі паспяховым, і я нават, адказваючы на пытанне аднаго з журналістаў, ці лічыце, што гэта паспяховы праект, я сказаў, на жаль, гэта паспяховы праект. Нехта там абурыўся, як пра такога мэтра беларускай літаратуры, як Някляеў, можна гаварыць на жаль. Але я надалей лічу, на жаль, беларускія кнігі ў замежжы гэта, у прынцыпе, паспяховыя праекты. На жаль, таму, што гэтыя кнігі павінны выходзіць у Беларусі. А калі яны выходзяць у замежжы і карыстаюцца попытам, значыць, з Беларусі з'ехалі сотні тысяч беларусаў, якім гэтая літаратура на беларускай мове ў замежжы патрэбная. І таму менавіта, на жаль, за гэты час, пачынаючы з раману Уладзіміра Някляева, мы выдалі больш за 70 кніг. Гэта ў асноўным мастацкая літаратура, прычым мастацкая літаратура, перавыданне гэта, што раней у Беларусі выходзіла, але таксама новыя кніжкі. Гэта гістарычная літаратура, таксама і перавыданні, і новыя кніжкі. Гэта і дзіцячая літаратура, гэта і нон-фікшн, такі гістарычны рэпартаж. Так што кожны ў нашым выдавецтве знойдзе тое, што для яго цікава, чым ён пацікавіцца і з прыемнасцю будзе чытаць. Ярослав, уласна, сваёй дзейнасцю, а менавіта сваім пытаннем, якое вы паставілі нобелеўскаму лаўрэату на сустрэчы з Алесем Біляцкім у Варшаве, у Варшаўскім універсітэце, пра тое, ці варта беларускім выдавецтвам у выгнанні выдаваць кнігі па-беларуску, вы пачулі адназначны адказ ад нобелеўскага лаўрэата, ад Алеся Біляцкага, што не варта, варта выдаваць кнігі па-беларуску беларусам, а ў Расіі можна выдаваць кнігі па-руску. Так? Не хачу перакруціць значэнне гэтага адказа, але гэта набліжана да арыгінальнай цытаты. І разгарэлася вельмі вострая дыскусія. Вельмі шмат хто абурыўся, у тым ліку вядомых беларускіх дзеячоў, тым, што аднак варта ўсё ж такі выдаваць па-руску беларусам у замежжы таксама гэтыя кнігі. Пра што сведчыць нават сам факт, што такая вострая дыскусія пасля такого, здавалася, банальнага, як бы простага, зразумелага пытання разгарэлася такая вострая дыскусія, бо цяжка сабе ўявіць, што падобныя пытанні былі, напрыклад, ва ўкраінскай эміграцыі ў 1950-60-х гадах, а таксама беларускай эміграцыі, якая актыўна дзейнічала ў Злучаных Штатах, у Заходняй Еўропе, а зараз гэта выклікае такія спрэчкі. Пра што гэта сведчыць? Нехта ў інтэрнэце напісаў, што Алесь Біляцкі, якога вельмі паважаю і шаную, з якім я доўгія гады ўжо знаёмы, не сказаў нічога больш, чым тое, што 2 + 2 = 4, толькі некаторыя маюць праблему з матэматыкай. І вось хіба гэта асноўны адказ на вашае пытанне. Я, праўду сказаўшы, не чакаў, што гэта выкліча такую дыскусію. Бо сапраўды, аб чым тут думаць, калі мы хочам будаваць Беларусь, такую, якая павінна быць незалежная, у тым ліку ад Расіі незалежная, якая павінна імкнуцца да заходніх стандартаў дэмакратіі, то якая расійская мова? Бяручы пад увагу тое, што адбываецца цяпер ва ўкраіне, бяручы пад увагу гэтую ўсю тэорыю, нават не тэорыю, а практыку рускага міру. Гэта ж расейцы заўсёды скажуць, што там, дзе руская мова, там нашыя, і мы іх будзем бараніць да апошняга салдата. І так фактычна гэта адбываецца ва ўкраіне. Навошта нам гэта? Нам усё ж такі трэба адраджаць гэтую беларускую мову. Я, напрыклад, нядаўна даведаўся, бо пасля гэтай такой дыскусіі недзе ў тых рэжымных прапагандысцкіх каналах таксама узнятая была гэтая тэма. І на пытанне да нейкага генерала, колькі беларусаў прызыўных хоча складаць прысягу вайсковую
на беларускай мове, гэты генерал адказаў больш за 30%. 30-50. 30-50, так. Ну, для мяне гэта вельмі такое 30-50, гэта зусім 51 ўжо сказаць нельга было. Так? розныя гэта Крамола пачалася. так. Ну, але гэта паказвае на тое, што ну сапраўды ёсць нейкі зрух, і нам гэты зрух, асабліва ў эміграцыі, дзе мы можам гэта ў замежжы, бо я ж не эмігрант, у замежжы, дзе мы можам гэта рабіць, ну нам гэта варта рабіць адназначна. І спадзяюся, што ўсё ж такі большасць гэтых людзей, якія нават там якія ўдзельнічалі ў гэтай дыскусіі, ўсё ж такі падтрымалі гэтую пазіцыю Алеся Біялацкага, які сказаў, што друкаваць толькі па-беларуску, бо гэта ж беларускія замежныя выдавецтвы. І я павінен тут таксама сказаць, што калі гаварыць пра тое, колькі асоб да мяне звярнулася прыватна, не толькі зрэшты прыватна, у каментарах рознага тыпу, параўнаючы адзін бок і другі, то ўсё ж такі большасць было прыхільнікаў гэтай ідэі, якую прадставіў Алесь Біялацкі, што 2+2 роўна 4 у эміграцыі, у замежжы беларускія выдавецтвы павінны друкаваць беларускія кнігі. Я атрымаў вельмі многа станоўчых водгукаў. Людзі з Беларусі таксама пісалі, што выбачайце, я у Беларусі, я вас не лайкаю, але я падтрымліваю тое, што вы напісалі ў сацыяльных сетках. А самае галоўнае, што гэтыя кнігі, выдадзеныя па-беларуску, у тым ліку фондам «Камунікат.орг», з кіраўніком якога Яраславам Іванюком мы зараз размаўлялі, знаходзяць свайго масавага чытача нават у Польшчы на выгнанні. Гэтым завяршаем нашу размову. Дзякую, што глядзелі гэтае відэа. Стаўце лайк, падпісвайцеся на канал «Польскае радыё па-беларуску». Бывайце здаровы. Яраслаў, дзякую вам за размову. Дзякую сардэчна.